Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень са студыі Еўрарада, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і безумоўна, нарэшце мы вырашылі подвесці канчатковыя, а можа і не, вынікі выбараў у Коордынацыйную раду 4-го склікання. І падводзіць мы гэтыя выбары будзем з кіраўніцай выбарчай камісіі Аленай Прыходзька. Прывітанне, Алена. Прывітанне, спадарства. И распрацоўшчыкам программы для голосования Павлом Либером. Добрый день, Павел. Привет. Алена, я пачну, может быть, з вас. Усё ж таки вы подводзілі вынікі голосования, вы подводзілі фактычна вынікі выбарчай кампаніі, і таму да вас, як да чалавека, які сачыў за ўсім, ну такой, ну найперш, я так разумею, больш выбарча палітычны ці паліталагічны погляд. Як бы вы ацэнілі ўсю гэтую кампанію ад самага яе пачатку, ад моманта таго, як яна рыхтавалася ці не рыхтавалася, як яна праходзіла, як яе праводзілі, ну і гэтак далей. То бок, вам слова, лупіце ўсю праўду матку. Ну, па-першае, першая рэмарка гэта тое, што ўсё ж такі вось зараз гэтыя яшчэ вынікі не канчатковыя. Канчатковыя яны будуць абвешчаны афіцыйна выбарчай камісіі. Я думаю, ўжо можа цягам бліжэйшых некалькіх дзён, адпаведна таго, як мы будзем разглядаць скаргі, якія яшчэ сёння у прынцыпе можам прымаць. Але тут хочу адзначыць, што ўсё ж такі скаргі на вынікі выбараў, адпаведна палажэнню аб выбараў зараз, маюць права падаваць выключна выбарчыя суб'екты, якія ўдзельнічалі ў гэтых выбарах. Вось калі хтосьці з іх чымсьці незадаволены, альбо мае пытанне, альбо там скардзіцца на штосьці, вось яны маюць гэтае права, і на падставе гэтага мы будзем разглядаць і ўжо там пераглядаць альбо там не пераглядаць. Адразу па ходу, Алена, выбачаюся, а ўжо хтосьці скарыстаўся гэтым сваім правам, падаў нейкую там скаргу? Так, але з выбарчых суб'ектаў ніхто, а вось неабыякавыя грамадзяне Беларусі падалі дзве скаргі з аднолькавым тэкстам, які зараз гуляе па інтэрнэце, ну то бок такі копі-паст, Ctrl-C, Ctrl-V. Людзі там не замарачваюцца, аднолькавыя просто пішуць тэксты ад неабыякавых грамадзян. І адна скарга заўвага на перагляд вынікаў з улікам таго, што заяўнік лічыць, што не зусім карэктна была падлічана, не падлічана, а ўжывана формула падліку Хэра-Немейра, і вось на падставе гэтага гэты заяўнік лічыць, што мае сэнс пераглядзець вынік і размеркаваць мандаты трохі іншым метадам. Вось, ну, а так, у прынцыпе, ад выбарчых суб'ектаў ніякіх скаргаў не паступала, то я ўсё ж таки думаю, што цягам некалькіх дзён гэтыя вынікі будуць канчаткова абвешчаны, таму што тычыцца вось гэтай заўвагі па формуле Хэра-Немейра, то тут, што называецца, ёсць некалькі трактовак. Тыя трактоўкі, на якія спасылаецца заяўнік, маюць месца быць у заканадаўстве Украіны і іншых краінаў, але і нашая трактоўка і прымяненне формулы таксама не з'яўляецца памылкай, просто з'яўляецца, ну, вось такім метадам ужывання. То хутчэй за ўсё, ну, прынамсі з таго, што мы ўжо абмяркоўвалі з камісіяй, і абмяркоўвалі мы гэта яшчэ напярэдадні размеркавання мандатаў, мы пакінем усё як ёсць, таму што падставу пераглядаць няма, памылкі не было, ні тэхнічнай, ні матэматычнай, ні ідэалагічнай нават. Просто вось такім чынам мы прымянілі гэтую формулу. Што тычыцца пытання па падрыхтоўкі, то моя пазіцыя і пазіцыя, у прынцыпе, маіх калег, якую яны агучвалі публічна, застаецца нязменнай, а падрыхтоўкі не было. Яна была мінімальнай, была дрэннай, была слабай. І таму, я думаю, той вынік, які мы атрымалі, я маю на ўвазе і па яўкі выбарчай, і па тым, у якіх умовах працавала выбарчая камісія, і у якіх умовах працавала кампанія Паўла Лібера як распрацоўшчыкаў. Гэта ўсё вынікі менавіта вось гэтай дрэннай
падрыхтоўкі на ўсіх узроўнях, хаця там каардынацыйная рада адмаўляе гэта. І вось мы з вами былі на тым брыфінгу, дзе спадар Брухан выказваўся не ўсё ж там, здаецца, там за паўгады. Але гэта, ну, канешне, па-першае, недастаткова, па-другое, за гэтыя паўгады нічога-то фактычна таго, што патрэбна было б, калі браць усё ж такі такі сур'ёзны падыход, зроблена не было, на жаль. Дякую, Алена. Мы яшчэ вернемся да абмеркавання гэтай сітуацыі, больш, можа быць, падрабязна. Павел, але я хацеў бы пачаць з такога моманта. Я чуў такое меркаванне, што, маўляў, усё вось гэтая платформа для галасавання, ўсё вот это вот тэхнічна айцішнае суправаджэнне, я не умею размаўляць вашай мовай, вот, таму выбачайце мяне, ты мне просто тады паправіш, калі я штосьці не так сказаў, што, маўляў, вы ўзялі тую платформу, тыя напрацоўкі, ўсё тое, што было зроблена пад выбары папярэдне, што былі 2 гады таму, ну, можа быть, трошку там нешта там падправілі, і тое, што было напрацавана, яно спрацавала нармальна, збольшага на мінулых выбарах, і вы ўзялі і выкарыстоўваць на гэтых выбарах таксама, не ўлічыўшы, што рэжым, яго спецыялісты усе гэтыя 2 гады асэнсоўвалі тое, як праходзіла гэта кампанія, з чым мы працавалі, на якіх платформах, як яно ўсё працуе, і падрыхтаваліся. Яны рыхтаваліся, і што мы потым мелі ў выглядзе вот усіх тых праблемаў, якія ўзніклі, а вы, вот, как бы так сказаць, вы вырашылі на шару ўсё гэта правесці, скарыстаўшыся мінулым досведам. Так гэта ці не? Нет, на самом деле это не так, и, к большому сожалению, мне сложно представить себе, а можно ли было бы создать решение, которое бы стабильно отработало вот в тех условиях, с тем ресурсом, который у нас, соответственно, был. То есть тут важно понять, что с точки зрения процесса, действительно, это было решение, которое использовалось 2 года назад, но при этом как бы мы понимали, что за 2 года можно подобраться там, к KYC-провайдеру, мы поменяли KYC-провайдера. Мы, например, как бы понимали, что нас будут атаковать гораздо сильнее, мы поменяли всю конфигурацию там, того, как это приложение размещалось на серверах, взяли гораздо более мощные серверы, и даже они там с трудом устояли. Ну, то есть адаптация в любом случае была. Проблема в том, что тот объем атак и трафика, который на нас вылился, он мог бы парализовать работу, наверное, там целой страны или какой-то там очень крупной enterprise-компании. Да? И когда вы какая-то действительно богатая компания, вы можете с этим бороться, у вас есть ресурсы, у вас есть деньги, вы можете выстаивать. В нашем случае это гораздо сложнее, потому что ресурсов у нас, понятно, меньше. Поэтому здесь включаются уже обычные процессы, то, что когда к тебе прилетает очень много такого трафика, то в любом случае твои настоящие пользователи начинают конкурировать с этим трафиком. Из-за этого происходят задержки, из-за этого происходит подвисание, кто-то голосует со 2-го раза, кто-то там с 5-го раза, каких-то людей мы теряем, к счастью, их было там не очень много. Но в любом случае я бы не сказал, что здесь имела место ситуация, когда мы взяли там старую платформу и точно так же ее запустили, нет. То есть было достаточно много сделано изменений, были сделаны адаптации, но то, что мы действительно не оценили, какой объем в нас будут вливать, это правда. Но из этого следует немножко другой вывод. То есть на самом деле, если бы мы знали это заранее, мы бы не рекомендовали в принципе проводить эти онлайн-выборы на протяжении 7 дней как одно какое-то событие. И это, кстати, то, чего я не рекомендовал бы больше делать дальше. То, с чем мы столкнулись, показывает, что либо эту историю нужно распределять во времени, то есть верифицировать людей заранее, в спокойной обстановке, придумывать способы это делать, подключать людей, у которых нет паспорта, потому что очень многие жаловались, что у них нет паспорта, они не могут сделать паспорт Новой Беларуси. Как бы, и эту же идею, кстати, вот предлагал и Петр Маркелов, мы с ним недавно обсуждали как раз-таки, а что можно было бы правильно сделать в следующий раз. И вот как бы идея в том, что выборы в Координационный совет должны быть как бы таким событием во времени, а не таким разовым действием, когда ты принимаешь на себя удар прям 2 стран.
и с трудом под ним выдерживаешь. Ну, то есть вот в следующий раз я бы предложил уже изменить формат выборов, потому что еще через 2 года это будет еще в 10 раз хуже. Але ж наколькі я разумею, гэта ўсё ж таки каштуе ну нармальных грошай, наколькі гэта ўсё ж таки вялікія грошы. Ну але калі мы кажам про тое, что гэта дзяржава відаць выступила так супраць гэтай кампаніі, то ці адчувальна гэта для дзяржаўнага бюджэта? Смотрите, я думаю, что даже если мы возьмем диапазон там в 100-200 тысяч долларов, которые там режим мог потратить на эти атаки, для них это не деньги. Ну, то есть если мы понимаем, что государственный бюджет огромный, и, собственно, такие расходы для того, чтобы сорвать там одно из важных продемократических событий, мне кажется, это не расходы. И в этом, на самом деле, мне кажется, у меня большое расхождение, потому что и многие СМИ, и многие люди пишут, что вот режим потратил там 200 тысяч долларов, и это значит, что для них это действительно важное событие. Все правильно, но проблема в том, что как бы, если в следующий раз режим захочет потратить 1 миллион, то это будет стоить тоже, наверное, там несколько сотен тысяч минимум. Но у нас нет нескольких сотен тысяч, а у них есть 1 миллион. И в этом большая разница, как бы то, что мне кажется, мы дошли до того порога, который показал, что дальше мы не можем бороться ресурсами против ресурсов. И, соответственно, именно поэтому я не верю в то, что следующие выборы можно будет провести. Ну, то есть, да, на этих выборах как бы мы устояли, мы их провели, но цена этого была то, что мы там не спали практически 7 дней, несли там вахту, держали всю эту инфраструктуру. И если мы представим себе, что в следующий раз как бы будет происходить то же самое, но режим потратит еще больше ресурса, они же тоже учатся, да, то есть они поняли, что окей, не дожали, в следующий раз надо дожать, то я думаю, что в следующий раз как бы мы просто не выстоим в этой гонке ресурса, вот и все. Поэтому мне кажется, что, как я уже сказал, следующие выборы нужно проводить совсем в другом формате. Варшаўскі кот піша: шкада, што столькі высілкаў было падрыхтавана было на падрыхтоўку гэных выбараў, а прагаласавала так мала. Здымае шляпу перад усімі датычнымі да гэтай працы. Спадзяюся, што вы зможаце распрацоўкі манетызаваць. Максім, галоўнае пытанне да Паўла: ці не стаміўся ён ад гэтай працы на выбарах, якія асабіста для сябе ён зрабіў высновы? Няма стомленасці і жадання паслаць гэта ўсё. А чаму толькі да Паўла? Я вось тое ж самае пытанне адрасаваў бы і Алене таксама. Ці няма стомленасці, тым больш, што другія выбары запар узначальвае выбарчую камісію, і я так подазраю, што стомленасць вялікая ад усяго. Але вот все ж таки, што якія асабістыя высновы зрабіў Павел для сябе, то ты уже трошку агучыў, але можа быть у працяг на гэтае пытанне, і да Алены таксама будзе такое ж самае пытанне. Ну, как я уже сказал, то есть формат нужно менять, то есть и есть еще один важный момент, то есть с которым я не согласен, то, что все эти атаки и постоянные какие-то там перегруз платформы и стали той самой проблемой, по которой проголосовало мало людей. Да? То есть, безусловно, голосовать было сложнее. Не у всех получалось сделать это с первого раза, но как бы было 7 дней, и за эти 7 дней большинство людей, кто не смогли сделать это с первого или со второго раза, все равно проголосовали. Мы же видим воронку, сколько людей зашло, сколько людей там прошло верификацию, сколько людей там получило свой бюллетень, сколько голосов там в итоге легли записанные в блокчейн-платформу. И никаких драматических разрывов там не было. То есть, да, не всем удалось это сделать с первого раза, но при этом сказать, что если бы все работало идеально, то проголосовало бы 5000 человек, абсолютно нет. То есть все наши показатели и количество скачанных мобильных приложений, оно там меньше 1000 во всех случаях. И воронка, по которой люди шли, оно показывает, что на самом деле никакого ажиотажа не было. И то есть наша задача там как бы
чтобы платформа работала под всей этой нагрузкой, я не сильно ее связываю с тем, что вот прям 1000 людей не смогли проголосовать. Мы нигде этих 1000 людей в статистике не видим. Да, соответственно, возможно, смогло бы проголосовать там на 100 человек больше. Ну вот у нас есть точное число 73, может быть, кто-то там косвенно еще там не дошел, оставил попытки и так далее, но мы не говорим про большую разницу, да. Именно поэтому я бы очень четко сепарировал всю эту историю с атаками. Да, это наша проблема. И из-за этих атак как бы действительно голосовать было сложнее. Мы это признаем абсолютно. И физически я не верю, что можно было бы эту ситуацию исправить, просто потому что ресурс был потрачен большой. Но при этом сказать, что именно из-за этого там была низкая явка, ни в какой статистике я этого не вижу. Да, поэтому я считаю, что здесь есть две разные проблемы. Да, режим готов был потратить, но и другая проблема. Координационному совету нужно научиться объяснять свою пользу в том числе. Алена, ну как бы два ўзаемазвязаных пытання. Ну найперш, якія высновы конкретно зробленыя по выніку табой для сябе, ну якімі хацелася б падзяліцца, і другое твоё бачанне вот того тезіса, які Павел зараз закрануў, наколькі ўсё ж таки вот менавіта гэтыя праблемы с галасаваннем, что немагчыма прагаласаваць, это пры тым, что яшчэ была праблема знайсці, дзе ж усё ж таки галасаваць, на якой платформе. Ну когда прыходзіць просто человек, вот краем уха пачуў, ідзе галасаванне, пойду прагаласую, і не адразу знойдзеш, что трэба яшчэ памучыцца знайсці, куды ісці галасаваць. То бок вот усё гэта наколькі моцна паўплывала на колькасць прагаласаваўшых, на твой погляд? Ну, па-першае, я хочу пацвердзіць і пагадзіцца з усім тым, што Павел сказаў вышэй пра тое, што вось гэтая нізкая яўка і ўсе гэтыя траблы, яны не звязаны па большасці менавіта з атакамі у тым сэнсе, што платформа была недасяжная, ці там карыстальнікі не змаглі карыстацца, а вельмі хацелі. Гэта не так, і ўсе гэтыя лічбы і прызнакі ёсць. А па-другое, вот тое, што ты адзначыў, что нават там не маглі знайсці, так гэта ўсё вось пытанне падрыхтоўкі. І якія я для сябе зрабіла высновы, што тое, што я пабачыла, на жаль, маё найбольшае расчараванне за ўсю гэтую выбарчую кампанію у тым, што тыя, хто непасрэдна у першую чаргу павінен быць зацікаўлены у тым, каб выбарчы працэс адбываўся, яны просто, выбачайце, клалі болт на гэту всю гісторыю. Інакш я просто не магу. Я не ведаю, як яшчэ гэта выразіць. Вось у гэты ўзровень. Ну, таму што, разумееце, як па мне, выбары, тым больш такія складаныя, такія тэхналагічныя, такія сучасныя, такія прыгожыя, як гісторыя, так? Я лічу для сябе адным з такіх каштоўных здабыткаў беларускай апозіцыі ў выгнанні. Іншых такіх здабыткаў больше я пакуль прыкладу прывесці не магу. І вось то, наколькі гэта ўсё дэвальвавана, наколькі гэта ўсё абясцэнена, пры тым, што рэжым акурат цэнен больш, чым тыя, хто ў гэтым зацікаўлены. Вось гэта для меня найбольшае расчараванне. Не было падрыхтоўкі, ні інфармацыйнай. Калі мы там кажам, там грошаў няма, так гэта такое, грошы потым бы знайшліся, так? Але не было ні стратэгічнай падрыхтоўкі. Інфармацыйную кампанію ніхто не рыхтаваў. З тэхнічным правайдерам, з тым же самым Паўлам Ліберам у апошні момант камунікавалі. Камісія стваралася хутка па прынцыпу «Господи, Боже мой, хоть кто-нибудь погодитесь», разумееце? Ну, то бок усё гэта сведчыць аб тым, што непасрэдна тыя палітыкі, актары, якія наўпрост зацікаўлены у тым, каб выбарчы працэс быў і паляпшаўся, яны не праявілі аніякага удзелу, каб гэты выбарчы працэс быў сталым. І тое, аб чым кажа Павел, Пётр Маркелаў насамрэч падрыхтаваў гэты драфт. І я бы вельмі раіла, калі
можа такі цуд ёсць, і тыя палітыкі, якія ўсё ж таки хочуць захаваць выбары, я вельмі ім раю прыслухацца да тых парадаў, якія будзе даваць Павел, да тых парадаў, якія дасць выбарчая камісія. Мы ўсё ж таки плануем нейкі такі фінальны дакумент ад сябе выпусціць менавіта як рэфлексію нейкую такую. Я вельмі раю да гэтага прыслухацца, бо калі вы гэта не зробіце, то не бярыцеся за наступныя выбары, не бярыцеся, бо тое, што мы атрымалі зараз, гэта пазор гаспадарства па ўзроўню падрыхтоўкі, інакш гэта не назваць. І тое, што яны адбыліся, гэта па сутнасці, без перабольшвання, гераізм людзей, тэхнічнай каманды правайдера, які, Павел сказаў, 24/7 неслі варту, і каб гэта все выстаяла. Выбарчай камісіі, якія на большая частка гэтых людзей на валантэрскіх падставах працавалі таксама і днём, і ноччу у стрэсавых умовах. Сакратара камісіі, які у такіх же стрэсавых умовах ствараў нейкія юрыдычныя дакументы, каб гэта ўсё выглядала прыстойна і сур'ёзна. Вось усё гэта менавіта праз тое, што гэтыя людзі просто не здаліся і не сказалі: слухайце, з такім падыходам мы таксама будзем рабіць, як вы. Вось гэта мае такія рэфлексіі, расчараванні. Такі трошку спойлер не хочаш закінуць пра тое, што якія могуць быць парады ад выбарчай камісіі да наступных выбараў? Слухай, па-першае, яны тычацца таго, што Павел ужо агучыў, што вось менавіта электаральны працэс, яго трэба падзяляць на этапы. І самі, калі ўжо падыходзіць да самого працэсу выбараў, да гэтага часу павінна быць усё падрыхтавана і пажадана, каб ужо былі вырашаны, напрыклад, пытанні з ідэнтыфікацыі, калі б ужо людзі мелі ужо нейкія гэтыя блокчейн-кады, з якімі они просто у апошнія 2-3 дні, калі пачынаецца сам працэс выбараў, прыходзяць, аддаюць галасы, і гэта спросціць, вельмі спросціць той ціск і такі непамерна высокі рэсурс, які на гэта патрабуецца у моманце. Гэта першае. Па-другое, падрыхтаваць юрыдычную базу. Вельмі стала, вельмі канкрэтна падрыхтаваць яе, не просто напісаць некалькі радкоў, а ты потым сидзі і думай, што з гэтым рабіць, а распрацаваць дакументацыю, распрацаваць падыход, распрацаваць абавязкі, размеркаваць гэтыя абавязкі бакоў. Гэта таксама. І па-трэцяе, распрацаваць інфармацыйную стратэгію, як працаваць з выбаршчыкамі асобна, якія да іх даносіць меседжы, як да іх дагруквацца, як іх прывабляць гэтымі выбарамі. Другое, распрацаваць асобна стратэгію супрацы са сродкамі масавай інфармацыі. Гэта вялікая, шчыра кажучы, таксама падзяка і валантэрства і з боку, напрыклад, Еўрарадыё, Белсата, Люстэрка таго ж. То бок, гэта просто, па сутнасці, была добрая воля журналістаў уцягнуцца ў гэты працэс і асвячаць яго прыстойна, прафесійна і прысвячаць гэтаму час і нават самім грукацца: дайце, калі ласка, інфармацыю. А як гэта будзе? Слухайце, так не робіцца. Так не робіцца. Таму вось гэта ўсё павінна проста быць. Калі гэтага няма, прызначайце сябе самі ўжо, бо выбары гэта не тое, на што вы здольны. Хопіць у нас ужо і так прызначэнцаў, самапрызначэнцаў, калі паслухаць іншых. Павел, не ведаю, наколькі праўда, неправда, прагучалі словы пра тое, што нібыта вось твоя каманда, ты пад працу па падрыхтоўку, забеспячэнне ўсіх неабходных працэсаў атрымаў $10 000. Безумоўна, хтосьці тут мог сказаць такое: вау, цэлых 10 000, а не зажраўся гэты лібер там. Але праўда, неправда, іншае пытанне: наколькі для забеспячэння працы вось такой платформы гэтага працэса 10 000 нармальная сума? Ці пра якую суму варта, каб ішла размова? На самом деле 10 000 мало, к сожалению, я их не получил. Тут сразу две проблемы. Обязать это же не значит женить. И то, что мало, и то, что не получил, да.
Слушайте, на самом деле, как бы, я могу честно сказать, не называя сумм, что только инфраструктурные затраты оказались гораздо дороже. И как бы, и, собственно, их некому сегодня компенсировать. Ну, то есть, либо просто наша команда их компенсирует своими деньгами, либо все-таки клауд-провайдеры пойдут нам навстречу и, соответственно, как бы с учетом того, что они разбирают сейчас вот весь этот трафик, все эти DOS-атаки, они понимают, что это было гражданское событие, возможно, они там часть счета нам сократят, чтобы мы сильно не пострадали. Да, я же говорю, это борьба ресурса с ресурсом, как бы, когда твой противник готов потратить, там, не знаю, 100 тысяч, как бы это стоит тебе примерно там 15-20 тысяч, да, только инфраструктуру. И в этом как раз-таки проблема, что, поэтому я говорю, что когда в следующий раз противник будет готов потратить 1 000 000, то как бы нам просто неоткуда будет взять деньги, чтобы этому противостоять. Поэтому, да, это мало, и нет, нам их не заплатили. Поэтому, мы действительно обсуждали похожую сумму, на самом деле, как возможную компенсацию каких-то инфраструктурных там костов и каких-то адаптаций и прочего-прочего. Поэтому, наверное, эта сумма и возникла, но при этом эта сумма, по-честному, виртуальная. То бок эта сума кшталту той суммы, про якую все кричат, что ах, Кнырович, как вот смотри, ты 5000 запатрабовал, как ему платили заробок у НАУ, сволочь какая. Задумал тут 5000 получать. Але, Павел, вы сказали про тое, что... Да, Алина. Просто я хотела сказать, что я, например, когда шла ў выбарчую камісію, я таксама дэкларавала, что я хочу гэтую кампанию адпрацаваць за грошы, і гэта был мой такі важный поинт, потому что я ўсё ж таки перадбачала, якімі коштамі гэта все адбудзецца. І таксама у нас была платная позиция чалавека, які аказваў нам сакратарскія юрыдычныя паслугі. Ну, каб вы разумелі, ніхто пакуль таксама гэтых грошаў не атрымаў, апроч абяцання. Усе астатнія сябры камісіі свядома ўзяліся за гэтую працу на валантэрскіх падставах, каб потым не было нейкіх накідаў і які-небудзь псеўдарасследавальнік там адкульсьці это не дастаў і не сказал: Прыходзька ўсё за грошы. Да, за грошы, якія пакуль Прыходзька не бачыла. И, кстати, если можно, здесь добавлю о том, что такие вещи не должны вообще работать на волонтерских основах. Это еще важная история. Да. Ну, потому что вы хотите, чтобы люди сидели и несколько месяцев full-time работали большой командой, как бы, и если на это денег нет, то нужно честно сказать: на это денег нет, давайте выборы не проводить. Да, потому что мне кажется, что очень важно здесь быть тоже честными сами с собой, да, то есть если как бы денег на проведение выборов нет, окей, давайте не будем их проводить. И вот это тоже, наверное, большое знание, которое хорошо было бы перенести на следующий раз. Я пагаджуся з Паўлам, дадам толькі, выбачай, Зміцер, што вся гэтая гісторыя пра валантэрства, яна вельмі крыва працуе. Альбо гэта цягнуць літаральна некалькі чалавек самааддана коштамі там свайго фізічнага, ментальнага здароўя, коштамі таго, што ім потым бракуе ў іх асноўнай працы, таму што ўсё ж такі людзі працуюць яшчэ і неяк зарабляюць сабе на жыццё. Альбо гэта проста такой удел, для, что называется, видимости. Вось я як бы тут удзельнічаю, але вы, калі ласка, рабіце, бо вы ж за гэта і грошы атрымліваеце. Таму вся гэта валантэрская гісторыя, яна настолькі крывая і яна таким бокам выходзіць, што я таксама бы хацела рэкамендаваць ніколі гэтага не рабіць больш. Ну вось, усе сыходзяцца да таго, каб не праводзіць наступныя выбары, самапрызначаць ці самапрызначацца дэлегатам там наступнага склікання каардынацыйнай рады. Але вось ёсць прапанова, якую, правда, чамусьці не ў нас тут у каментарах, а так у іншую дзюрку закінуў такую прапанову адзін наш калумністы, адзін з удзельнікаў спісу, які балатаваўся на гэтых выбарах, Северын Квяткоўскі, і ён прапаноўвае і ў замежжы вярнуцца да папяровага галасавання. Ці магчыма гэта? Плюсы, мінусы, падводныя камяні, як кажуць. Павел, ваше бачанне. Вы хоць і айцішнік, але ўсё ж таки на паперы таксама там нешта пішаце.
Не, на самом деле, как бы, смотрите, тут же вопрос, на самом деле, всей технической истории, он упирался в кризис доверия. То есть, и суть этого кризиса доверия, то, что, а кто те самые люди, которые будут проверять как бы документы, и как сделать так, чтобы на этих людей нельзя было надавить, их нельзя было подкупить, их нельзя было шантажировать и так далее и тому подобное. И в итоге вся эта история, она хорошо звучит логически, да, но она разбивается от две вещи. Первое это еще более дорогая история. Ну, то есть надо найти людей во всех странах, которые будут сидеть, проверять документы. А второе, это надо доверять этим людям. Потому что если любой из этих людей окажется ненадежным, а мы говорим сразу же там, про большое количество людей, да, то, соответственно, какие-то здания, какие-то как бы, сведения могут утечь. И это все упирается в эти две проблемы, которые на самом деле и должна была решать технология, то есть делая полностью независимую как бы, проверку документов и лица и, соответственно, как бы подсчет голосов. То есть я считаю, что выборы все равно нужно проводить. То есть как бы, ну, не может быть как бы, у нас организация, которая сама себя выбирает. То есть это уже прямой путь в лукашизм. Поэтому на самом деле как бы... Но при этом вот продумать все-таки выборы как программу, то есть не начинать заниматься выборами за 3 месяца до выборов, да, а продумать какую-то стратегию следующих выборов заранее, это то, что, безусловно, сделать нужно. И с учетом всех вводных, с учетом того, какое количество людей без паспортов, с учетом того, какое количество людей там вообще без каких-либо документов, да, то есть как обеспечить прозрачную верификацию. Ну, то есть это программа, которой нужно заниматься. Просто как бы ей никто не занимался, и, собственно, прямо перед выборами все резко проснулись и как бы начали это делать. Вот как бы в следующий раз это, к сожалению, не пройдет. Вот у меня травма после первых выборов зажила, я, к сожалению, для себя ее забыл. Сейчас я себе поставил в календарь на 2 года не соглашаться. Короче, потому что, ну его нафиг такой опыт, я честно скажу. Алена? Я згодна цалкам з Паўлам, ён усё правільна расклаў. Гэта такія ну, для мяне гэта дзіўна, калі дарослыя і ўсё ж такі нібыта разумныя людзі такія прапановы высоўваюць. Мне просто на галаву не налазіць, таму што просто спытаць у гэтага чалавека, як? Вось хай спадар Квяткоўскі напіша канцэпт такіх выбараў, напіша бюджэт такіх выбараў, распрацуе менавіта сістэму, формулы, як ён будзе ідэнтыфікаваць па нейкіх паперках, што гэта за паперкі, каму іх будуць паказваць. Ну, то бок, вось калі ён адкажа на ўсе гэтыя пытанні, выйдзе з канцэптам, тады можна пра гэта нешта прадметна казаць. А так сядзіце там нешта там, давайте паштовымі галубамі паспрабуем. Ну а што? Ну, працаваць ж гэта некалі. Давайте в телеграм-канале правядзем апытанку. Працоўны ж інструмент, працоўны, давайте. І я пагаджуся з Паўлам, што выбары патрэбны, і калі выбараў не будзе, а будзе ўжо нейкае там самапрызначэнне ці што, то гэта спадарства просто... Навошта тады вы ўвогуле яшчэ пазіцыянуеце сабе як там актывістаў палітычных, просто ўжо трэба займацца нейкім такім побытавым жыццём і, не ведаю, сунічкі вырушваць. Севярын, па-першае, твоя прапанова ні на якую галаву не налазіць. Вот сядзі, падумай лепей, вот што гаворыш. На здаровую не, на хворую можна. Да, по-другое, сапраўды, самапрызначыцца, уже прасцей самараспусціцца і не дурыць людзям галаву. Але, Павел і Алена таксама, давайте вот яшчэ гэтае пытанне закранем, тым больш, што піша Сергей Комлач, трэба дазволіць галасаваць с недзеючым беларускім пашпартам. Сергей, дзе ты спаў? Вот раскажы мне. С недзеючым беларускім пашпартам і так можна было галасаваць, і любым новым дакументам у эміграцыі. Вось пра гэта больш падрабязна. Колькі я гісторый чуў і в эфіры, і ў соцсетках прачытаў, не далі як учора у мяне была прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Італіі Юля Юхно, якая сказала, што яна не змагла прагаласаваць, таму што ў яе няма дакументаў вот такія патрабуюцца. Так і вельмі шмат людзей. А колькі людзей з Амерыкі ці Канады, якія не маюць дакументаў беларускіх пашпартаў, ну ці маюць пашпарт яшчэ БССРаўскі,
где-то там закинули ў шыфлятку, а пашпарт новой Беларусі у Амерыцы ці ў Канадзе ці ў іншых далёкіх рэгіёнах получыць немагчыма і гэтак далей. То бок што рабіць, ці магчыма увогуле гэтая сітуацыя, каб сапраўды людзі маглі галасаваць по там ВНЖ сваіх краінаў там ці там ПМЖ ці іншых дакументах, якія яны атрымалі у краінах знаходжання? Да, я могу рассказать, в чем была сложность этого процесса и почему в итоге как бы этот процесс не происходил. Да, то есть сложность этого процесса, что нужно обеспечить все-таки дедупликацию пользователя при голосовании, нужно быть уверенным, что один человек проголосовал один раз. И дальше, получается, когда мы берем паспорт, то независимо от того количества паспортов, которые человек получал, и количества раз, которые человек паспорта менял, там есть идентификационный номер, то есть как бы личности, который не меняется. То есть он присваивается с рождения, он является уникальным. И когда выпускается вот этот национальный белорусский паспорт, или как его называют, паспорт Новой Беларуси, этот номер туда переносится. Поэтому у нас есть два документа, в которых у нас есть гарантированно одинаковый номер, по которому можно произвести эту дедупликацию. Дальше, когда мы рассматривали варианты принимать, например, ВНЖ или принимать какие-то другие документы, там этого номера нет. И там одной из идей было, что можно использовать какую-то комбинацию, там имя, фамилия, дата рождения, и считать ее каким-то уникальным ключом. И у нас возникла проблема, что очень быстро мы увидели, что есть люди, у которых даже эта комбинация не является уникальной. Даже внутри комиссии оказался человек, у которого в паспорте и в ВНЖ по-разному написаны имя и фамилия. Да, и поскольку времени было мало, то есть на самом деле как бы во всех рекомендациях было, что там какую-то техническую часть нужно было начинать за 8 месяцев, а ее в итоге начинали там за 3 месяца до выборов, да, то это был очень высокий риск, потому что времени мало, как бы, что такое этот уникальный ключ, как бы, и как сделать, чтобы нельзя было дважды проголосовать, при этом с любым документом проблема быстро не решалась, поэтому, собственно, были оставлены паспорта. Опять же, если прийти к концепции, что выборы — это программа, и про верификацию нужно думать заранее, тогда будет, наверное, достаточно времени, чтобы в каких-то таких спорных случаях включалась ручная верификация. Да? Тогда это может быть какой-то комбинацией. Автоматическая верификация для паспортов, а для спорных случаев, как бы, возможно, действительно может быть какой-то другой процесс. Опять же, кому его можно будет доверить, и будут ли доверять этому человеку как бы, данные, это тоже часть, как бы, которую нужно будет решить в рамках этой программы. Но я согласен, что проблема есть. Проблема в том, что эта проблема как раз-таки крайне сложно решается техническим способом. Алена, я яшчэ дадам да таго, што Павел сказаў, гэта яшчэ каштуе грошу. Калі нават проста ўзяць, што ось нейкі там тэхнічны там KYC правайдер пачынае прымаць розныя дакументы, дык вось кожны новы дакумент, які вы ўводзіце ў сістэму для ідэнтыфікацыі, каштуе грошаў. Кожны новы стэп з дедуплікацыяй, з пераправеркай каштуе грошаў. Гэта ўсё вельмі насамрэч не танная развага рабіць такія рэчы. І гэта таксама трэба разумець і усведамляць. І тут тады простае пытанне: вы хочаце чысціню працэса, то бок вы хочаце шчырыя і справядлівыя выбары, каб яны не былі сфальсіфікаваны, каб не было ўкідаў, каб не было дедуплікацыі, каб не было выпадковых людзей, якія нават не грамадзяне Беларусі, а просто там імітуюць гэта. Калі вы такія хочаце выбары, ну вось такія ўмовы. Калі ўсё роўна, то можна, канешне, і па паперках, і на слова поверыць, як заўгодна. Ну, гэта бясспрэчна падвысіць яўку. Але хто возьме адказнасць потым за гэта? На завяршэнне ўсё ж таки, Алена, як да старшыні камісіі выбарчай, наколькі рэальна і ўвогуле было б мэтазгодна узяць і, скажем так, ануляваць гэтыя выбары ўвогуле і сказаць, што давайте-ка тут там, я не ведаю, там парог не прайшоў, сумненняў шмат, там ці там скаргі, там ці яшчэ што-небудзь, потому что я ўжо чуў такое, што лепей как бы можа быць как бы адмяніць гэтыя выбары і праз пэўны час там па восені правесці яшчэ раз.
Слухайте, подставаў адмяняць вынікі выбараў альбо прызнаваць выбары несапраўднымі альбо не здзейсніўшымися няма ніякіх. Таму што тыя лічбы, якія мы атрымалі выніковыя, мы можам сказаць адказна, што гэта галасавалі грамадзяне Беларусі, гэта не дэдуплікацыйны, то бок не падвоенае галасаванне. Вось гэтыя вынікі такія. Падабаюцца яны камусьці ці не падабаюцца, гэта ўжо ацэначнае. Тым больш, што у нас не было ніякіх такіх мінімальных парогаў, каб сказаць, што і там яўка не здзейснілася альбо нешта там не здзейснілася. Усё, як было запланавана, здзейснілася вось такім вынікам. Выбары адбыліся. Ніхто нікому не забараняе зрабіць другія, трэція выбары з іншымі актарамі, з іншымі там, я не ведаю, падставамі, падрыхтаваць іх за 8-9 месяцаў. Яшчэ раз скажу, спадарства, усе, хто зараз вось гэта кажуць, таму што да мяне звярталіся таксама гэтыя людзі і казалі, а давайте мы зараз адменім, а вось праз паўгады не. Вы не падрыхтуеце, бо той падыход, які я пабачыла ад усіх, і тых, хто быў зацікаўлены ў правядзенні выбараў, і тых, хто хацеў іх перанесці, людзі насамрэч не ўсведамляюць, наколькі гэта складаны і дарагі працэс. Вось калі з'явяцца такія людзі, якія сур'ёзна захочуць да гэтага падысці, і ў іх будзе жаданне і грошы, вось тады можна казаць пра тое, што можна падрыхтаваць, так можна выбірацца, я не ведаю, куды заўгодна. Выбары — гэта універсальны увогуле інструмент, яго можна імплементаваць на любое палітычнае альбо грамадскае дзеянне і падзею. Чаму мы гэтага не робім? Вось. Ну і на завяршэнне, Павел, пытанне пра тое, што ўсё ж такі, па-першае, тыя, хто кажа, што давайте правядзем праз полгода, вы ж чулі Паўла, ён сказаў, на бліжэйшыя 2 гады ён у такія авантюры не ўвязваецца, з кім будете праводзіць. Але, Павел, ёсць такое яшчэ, не знаю, страх, что тыя звесткі, якія былі перададзеныя, тыя, хто прагаласаваў, яны некуды могуць патрапіць. І вось тут некалькі момантаў. Тыя гісторыі, якія БТ прапагандысты расказалі про тое, што там некалькі чалавекаў, 23, якія там паспрабавалі прагаласаваць з Беларусі, іх тут жа знайшлі і прыцягнулі да адказнасці, наколькі гэта праўда. Ну і па-другое, ці сапраўды гарантавана бяспека тых вось звестак дадзеных, якія былі перададзеныя гэтымі 2113 чалавекамі, што ўзялі ўдзел у галасаванні. Да, правильный вопрос. Значит, во-первых, очень важно по условиям технического задания данные сразу же после выборов были удалены. То есть и со стороны Самсаба абсолютно все профили были удалены, и со стороны нашей все базы с хэшами, там не было персональных данных, но там были хэши, даже их мы считаем уязвимой точкой, соответственно, они тоже были удалены, причем не просто удалены, а забиты случайными, все это место было забито случайными байтами, чтобы эту информацию невозможно было восстановить. То есть с точки зрения безопасности мы достаточно четко понимаем, что все эти данные являются большим интересом со стороны белорусского государства, поэтому они перестают существовать сразу же, как выборы оканчиваются, для того, чтобы не давать времени. Потому что время всегда играет против нас. Это, кстати, мне кажется, было еще одним интересным инсайтом, что 7 дней оказалось очень много для выборов, потому что за эти 7 дней режим попробовал вообще все возможные подходы с точки зрения технических атак. Второе. Если люди следуют инструкциям, которые всегда везде печатались о том, что нужно пользоваться VPN, нужно пользоваться режимом инкогнито, то действительно эти люди были в безопасности. Вся эта история с БТ, особенно последняя история, где девушка пользовалась VPN, но все равно за ней приехали. Это сказка, да, то есть, соответственно, мы понимаем, что это нормальное, типичное поведение белорусского режима. Причем оно каждый раз одинаковое. То есть сначала появляются вот такие задержанные люди, которые что-то говорят. Потом вдруг там где-нибудь в Даркнете появляется якобы слитая база всех выборщиков.
которую там продают за 3 копейки просто как факт, что все слили, да. Ну, то есть, как бы это абсолютно типичные паттерны. Мы ни на уровне логов, ни на уровне там истории доступа к серверу не видим никаких следов того, что данные могли быть хоть как-либо скомпрометированы во время выборов, и, как я уже сказал, после выборов вся эта информация удаляется. Поэтому в данном случае, как бы, если люди следовали инструкции, то им абсолютно ничего не грозит. Алена, апошняе пытанне да цябе, яно звязанае з рэкламай на канале хорошых русскіх выбараў. Наколькі спрацавала, на твой погляд? Можа быть, без іх гэтых 2000 не было бы? Слухай, ну у меня няма ніякіх данных, ніхто там эту UTM-метку не вешаў на тое, каб там зразумець, як там эта рэклама канвертавалася у нейкія галасы. Я нічога тут не магу сказаць, але ведаеце, тут нельга сказаць, гэта была там рэклама рускіх, там будь у каго. Гэта была рэклама зробленая ну як бы не своечасова. Гэта такі ну стрэл у паветра, таму што рэкламныя кампаніі ж рыхтуюцца загадзя, аўдыторыя прагрываецца, аўдыторыя ну нейкім чынам, а тое, што там один раз нават калі там і папулярны блогер з вялікай аўдыторыяй, тым больш я разумею ўсё ж таки у Варламова аўдыторыя больш расійская, то бок гэта людзі, якія нават калі б можа і хацелі, яны не могуць узяць удзел у гэтых выбарах, таму што яны не беларусы. Ну то гэта было такое размяшчэнне, ну просто як інфанагода, таму што потым усе пра гэта напісалі. Але такога як бы, канешне, ну не думаю, што спрацавала. Яшчэ хочу дадаць да той ремаркі, што вось Паша адмаўляецца, з кім рабіць гэтыя выбары. Дык я яшчэ хочу сказаць, што вы яшчэ знайдзіце, калі ласка, і іншых тэхнічных правайдераў, якія пасля такога пагадзяцца супрацоўнічаць, таму што гэта і для іх вялікія рызыкі таксама. І гэта таксама трэба ўлічваць, таму што я памятаю на пачатку гэтых выбараў, а ніякага тэндера не было, а трэба было там пазваць там тых-то, а добрыя хлопчыкі там на каленках могуць гэта за 3 копейкі там дзе лепш за лібера зрабіць. Зрабіце, гаспадарства. Зрабіце лепш за лібера, танней там, я не ведаю, прадуктыўней, як заўгодна, калі ласка, рабіце. Дзякуй вялікі. Ну затое мы даведаліся, хто пасля гэтых выбараў атрымаў ганаровае званне Ярмошынай. І гэта не Алена Прыходзька, гэта лібер. Таму што вот пишут, лукашысты таксама бюллетені ў першы тыдзень зніштажаюць, і лібер усе звесткі зніштожыў. Так што ўсё, я памятаю, у Ярмошынай пытаўся, кажу, вот кажуць прадстаўнікі ДМС апозіцыі, што фальсіфікацыі і маніпуляцыі падман. Она говорит, а як дакажуць? Я говорю, а давайте бюллетені пералічым. Она говорит, а уже нету. Все уничтожили. Так вот и лібер. Раздзяляю гэтую адказнасць з ліберам, бо я непасрэдна прысутнічала падчас гэтага зняшчэння, то бок я саўдзельнік гэтага ўсяго. Да. Ну, кстати, если уже подходить к этому вопросу формально, то как раз бюллетени все лежат в блокчейн-платформе, они абсолютно прозрачны для всех, для любого аудита, как бы поэтому в этой части все-таки не совпали. Знішчаны былі вось гэта непасрэдна хэш-коды і персанальныя даныя людзей, а бюллетені засталіся, і таксама Паша будзе рабіць і тэхнічныя рэпорты і выкладаць гэтыя ўсе звесткі, то усе ахвочыя змогуць азнаёміцца, але мы паказалі ад пачатку і на цягам камісіі, калі у нас узнікалі такія сітуацыі, усе сябры камісіі пагадзіліся на тым, што ніхто не палезе ў персанальныя даныя, пераглядаць іх і ўвогуле распечатваць нейкім чынам гэта кранацыя. Гэта была закрытая частка для нас, і мы рады, што адбылося так, як адбылося. Прынамсі, ніхто нам не прад'явіць тое, што гэтыя звесткі нейкім чынам былі скарыстаныя, ці хтосьці ў іх залез, ці нейкім чынам хтосьці іх зліў. Дзякуй вялікі. Ну што ж, такое вось пэўную падсумаванне правялі гэтай выбарчай кампаніі, хаця канчатковае падсумаванне, як ужо сказала Алена Прыходзька, яшчэ наперадзе, таму што канчаткова пад ноль усе працэсы не скончаны, як бы хто не ставіўся і да гэтых выбараў, і да гэтых працэсаў, і да гэтай каардынацыйнай рады, ну і да той, якая рыхтавала гэтыя выбары. Дзякуй вялікі. Алена Прыходзька, Павел Лібер былі у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце Еўрарадыё, подписывайтесь на нас, ставьте свои подобайки, расширьвайте, калі для вас гэта бяспечна.
До сустрэчы, жыве Беларусь. Привет, дякую.